Лявон з-пад Вільні. Паэма Янка. Уступ. Гэта словы пра былое, ды пра лёс маёй сям'і. Тут таксама і пра тое, што нам ведаць не далі. Хто мяняў калі на межы, чые тут былі ўлады, пра характар чалавечы, маіх прадзедаў парады. Гэта ўсё было сапраўды. Я тут шмат не маляваў, не балела б, не казаў бы, всё жыццё гэта трымаў. Я не браў гэта з навукаў, чуў я гэта ад людзей. Тут усё з людскіх пакутаў, роднай вёсачкі маей. Які лёс в жыцці чакае, не дазнацца самому. Чалавек намер тут мае, ведаць Богу аднаму. Чаго ён на справе варты, і каму ж яго карысць? Не ў тое ж Богу праўды, як ён дасць, так будзе жыць вёска. Наша вёсачка запурве, якоў шмат яна жыве. Пры рацэ была, пры пурве, тут пад Вільняй, на Літве. Жылі ў нас простыя людзі, мёд варылі, палявалі. Між трасін яна на грудзе. За паноў грудзей не рвалі, бо да іх не маем справы, і няма ў нас што ўзяць. У простых няма дзяржавы, і да бракаў вартаваць сям'я. Быў род наш не бедны, сядзім у скадорвах, вякамі прадзеды жылі на Мазовах. Пайшлі з касабудаў, шмат дзе ваявалі, десяткі касцёлаў парафіям далі. Завод у Вішневе Храптовік жадае. На торфянай глебе намер ставіць мая, а гэта складана. Майстры адмаўляюць, вось польскага пана сюды выклікаюць. Мой продак збудуе у месцы жаданым. Майстрова адукуе навукам складаным, і тут застанецца у хаўры з майстрамі. Прыйшлася да сэрца вішнёўская пані. Прапрадзед Александра спаткаў прыгажуню. Чарнява і статна, кажу, як малюю. Сама з-пад Вішнева, баркоўская шляхты. Жаніцца мне трэба, звярнуўся да таты. Баркоўскіх тут зналі, быў род вельмі варты. Бацькі падтрымалі, паехалі ў сваты. Вяселле было, як прыгон адмянілі. Паўстанне гуло. Расею тут білі. Паўстанне 1863 году. Адмена прыгону прынесла пакуты. Пусцілі з палону сялянства ў путы. Усё ашуканства было на паперы. Поведала панства. Мужыцтва ў цемры. А тыя хадзілі, збівалі парогі. Паны гарадзілі на выган дарогі. Людскую скаціну паіць не пускалі. Прасілі даніну, у бэт заганялі. Спрадвеку магнаты краіну трымалі, а сталі не варты. Буржуі верх бралі, заводы будуюць, тавар вырабляюць, царулі мантуюць, працоўных не маюць. А царству для войска карысны вытворцы. Прыгону там кропка, пайшоў з руху вёсцы. Паны падштурхнулі да бунту мужыцтва. Зямлёй спадманулі, пад'юдзілі біцца. Цягнік капіталу на колах нацызму. Вязе да падпалу пасаг манархізму. Дзялі валодай, сам Цэзар казаў. Кіруе калодай, чужы капітал. З усіх фэвры паноў было польскіх палова, а дабраць батракоў купцоўская змова. Паколькі той Польшчы. А кірмаш захапіла, несла танныя кошты. Мыт в казну не плаціла, а таварак замежны. Яго добра куплялі. І ў польскай адзежы гаспада засядалі. Тавар не варта вазіць у Петербург караблём. У палякаў ляжыць, шмат танней тут сваё. Рук прыгонных тавар, за фабрычны танней.
выціскаў Польшчу цар з тлуснай жылы сваей. Ён паменшыць хацеў моцны польскі ўплыў, іх магнатаў раздзеў, ды кірмаш захапіў. Вагу ў краіне Варшава губляла. Хай Польша не згіне, яна заклікала. Паўстанне там тлела, паляк прасынаўся, і вось зноў гарэла. За зброю люд браўся. Апошняя кропля набору рэкруты, чарговая лоўля часоў польскай смуты. Схапілі ў войска замест пастарунку. Яно і разбяглося ў поўным рыштунку, ды стала змагацца за польскую вольнасць, па лесе хавацца, бо ў ворагаў большасць. Касцёлы склікалі званамі балюча, всю шляхту з панамі на бітву рашуча. Магнаты ўзнялі тут цэлае войска, все косы прасталі, і маім давялося. Баркоўскія вельмі кідаліся ў бойку, за вычыя землі, за родную Польшу. Былі яны ў хэўры з другімі панамі, што мелі намеры вайны з маскалямі. Аляксандру не трэба была тая бойка. Хавацца ганебна, ды што ж скажа жонка? Паклікаў касцёл, і куды яму дзецца? З усімі пайшоў, у нас так вядзецца. І бацька таксама не змог адкруціцца. Знаёмых арава сабралася біцца. Ім бацька пытанне, ці варта кідацца, ці ёсць у паўстання заклад, каб змагацца. Храптовіч прыгон тут даўно скасаваў, і нам той закон волі тут не скаваў. Ну, дзе ты ім скажаш, усе пераможцы, з такімі увязнеш на роўнай дарожцы. Але дзе ад хэўры яму адкруціцца? Бярэ свае стрэльбы, і рушыць ён біцца. Пакуль сваё войска ў акрузе збіралі, папіць ім прыйшлося, ва ўсіх балявалі. Маршыны пелі і танчылі ў п'яні. Все верху хацелі там над маскалямі. Рыцэр на кап'ё 6 казакаў здымаў. Па Смаленск всё маё касінер там казаў. Паны шкадавалі былыя часіны. Дзяды пагулялі, а мы не павінны. Было тут на плётках, амбар быў наш поўны. Іх побач па вёсках мужык слухаў вольны, і ён разумеў, чаго паны хочуць. Бог белых хацеў яго заняволіць. Патрэбна ім права іх першыя ночы. Была ім забава, крык нямы дзявочы. Царын заклікае ў схізму прадацца. Зямлёй люд купляе, але тут баяцца, бо чуткі хадзілі, прадаўся за землю. Дык хаты спалілі, і дзеці згарэлі. Мужыцтва баіцца, паноў яно знае, таму за іх біцца зусім не жадае. Калі пан загіне, яго абрабуюць. Мужыцтва не згіне, хай далей ваююць. І панства выдатна ўсё разумела. Мужыцтва заўзята Расею хацела. Зямелькі ім трэба ў схізму папруцца. Жылі як без хлеба, то ўжо ад'ядуцца. І будуць за царствам, як бы за сцяною. Карунках з паганствам, з гаворкай сваёю. Было ў цароў, аднак, і паскудства. Дзецюка ад бацькоў хапалі ў рэкруцтва, і 25 год не было сына дома, і потым з чаго пачынаць невядома. Паны да вайны мужыцтва не гналі, ваявалі яны ці наймітаў шукалі. Шляхта лічылася вартай, гучна на бітву склікала, якіх астудзілі гарматай, іконы ўгору ўздымала. Біцца не вельмі ўмелі, зброі не шмат здабылі, кінулі ўсё, што тут мелі, да аўстрыяк уцяклі. Войска цара ўсё мужыцтва, паны іх бацькоў катавалі, шчасцем было ім схапіцца, ледзь афіцэры стрымалі. Убачыўшы тую паразу, у схізму аж вёскі пайшлі, раскралі сядзібы адразу, панам, што ва ўцёках былі. Схопленым катаргай вошы, забойцам расстрэл ці вяроўка. Ну, а хто прыплюснуў вочы? Тут зямелька і абноўка, адабраныя пад цэрквы. Тут кляштары і касцёлы. Язык будзе ўсім расейскі, забарона польскай школы. І больше не стала, а край прывесленскі стаў кропкай паўстання.
суд доўгі віленскі. Александр з хваробай з Сібіры вярнуўся і з весткай жалобнаю двары сутыкнуўся. Бацька дай рады на катарзе згінуў, падворка і хаты сам лёс не пакінуў. Кавалак зямелькі яму апісаны аралі суседзі, як быў ён сасланы. Маленькая хатка насупраць Баркоўскіх, жыла ў ёй бабка Александровай жонкі. Яна прытуліла ўнучку з уцёкаў. Александру пусціла, каб жыў побач з жонкай. Вось ён тут прыжыўся, як быццам прымакам. Праз год сын радзіўся. Назваў яго Янам. Дзяўчынку ўжо мелі, паслаў Бог яшчэтры. Сыноў больш хацелі. Ды марыў паветры. Зямельку з кадорвах ён сам не араў. Людзей меў знаёмых, пазыку даваў. Ён печы ляпіў, і хаты, і цэрквы таксама шмат піў. Ляжаў, як памерлы. Не мог дараваць палону і здзекаў, як далей трываць. Амаль стаў калекам. Гнілі яго ногі, кайданы іх сцёрлі, бо сам быў ён доўгі, таму і нацёрлі. З той катаргі муку пакінуў ён сыну, унуку і праўнуку. І я так загіну. Адна чартагонка са мной пад'язджала. Памрэш ты, лявонка, адног мне казала. Да панскага колу ён больш не туліўся, да люду простога Александра прыбіўся і стаў тут простым мужиком запрувянскім, і дзецям сваім узор даўні панскі. Папросту казалі, у лапцях хадзілі, паноў не шукалі, язык не крывілі, з простымі хадзілі, простых пакахалі, у сваты вадзілі, вяселле спраўлялі. Да ішоў пашла Агата у вёску родную сваю. Тут насупраць фронткі хата. Ян прывёў яе ў сям'ю. Яна з конаўкаў дзяўчына, прыгажэйшая за ўсіх. У вёсцы конаўкаў траціна, а наш Ян першы жаніх. І ў Слайкоўшчыне таксама хлапцы конаўкі жылі. Аднаму зацьміла Маня, туды замуж аддалі. А Амілю Адамова Казакевіч ухапіў, да Алешча від Юзефа. Нам парог Садовскі спіў, пажаніліся ўсе дзеткі, і Александру Бог забраў. Жыў ён складна, у час кепскі, ды дакладна патрываў. Прапрадзед у хатцы застаўся, справу бацькі працягнуў. Ён з Расіяй не змагаўся, было шмат лягчэй яму, бо чапіліся да бацькі, не давалі крок ступіць. Ператрус рабілі ў хаце. З-за чаго пачаў ён піць? Там адліга наступіла, шмат касцёлаў будавалі. Праца Яна ахапіла, муляроў ксяндзы шукалі, сына Фронка нарадзіла. Да яго адны дзяўчаты. Бо у Бога так прасіла, каб быў Яну памагаты. І яго Янам назвалі. Пэўна, ксёндзым загадаў, бо касцёл там пашыралі, куты прадзед выкладаў. Каб не блыталі дзіцятка, і вы сэнсу не гублялі, буду дзеда клікаць Янка, сапраўды яго так звалі. І дачок клікаў па-польску, каб паненкамі раслі, хоць казалі мы папросту, але ж польскімі былі. Хата цесная малая, і 6 дзетак на карху, прадзед кельняй зарабляе, на расхват в сваім кутку, як падрос вучыў сыночка, дзе гліну здабываць, вартасць колеру камочка, вапнякі як выкідаць, колькі трэба і пясочку, які час у вадзе трымаць, ён маленькаму сыночку дазваляў дапамагаць. Там ляпілі яны печы, камяны ўгару вялі, жылі добра, не ўгалечы, пакуль войны не прыйшлі. Пачынаўся век 20, быў у свеце пералом, мапу рэзалі магнаты, що пайшло кругом агнём. Бралі, што дрэнна ляжала, спакусіліся на нас, бо в Европе месца мала. А ў цара такі запас,
Кругом розквіт капіталу, век машин, буржуйкує, а в России все помалу. Поп, казаки, мужик п'є, затискали держиморды, забабоны все гучней, были у потемках народы, навяки жили поздней. Вышли немцы до Парижа, стали пранцы отступать, а домова цара клича. Каб прыйшоў іх ратаваць, падпісалі перад гэтым, бо Нямецчына ўставала і на зайздрасць жабаедам сваё войска мацавала. Ісці не варта на падмогу рускім з войскам мужикоў, марыў цару перамогу і на Прусію пайшоў. Мо ў вайне выратавання перамога ўсіх згуртуе, рэвалюцыі тут не стане, ды яшчэ і серба ўратуе. Була вёска яго войска, там не кожны ўмеў чытаць, адна зброя ў іх вінтоўка, да рыдлёўка, каб капаць. Рускім казкі не патрэбны, мужны вой павінен быць, воблік войска ў іх ганебны. Трэба немца страхам біць, войску трэба хлеб, патроны, кулямёты, каб страляць. Цар прыслаў папоў вагоны, д'ябла з фрыца выганяць. Бо патроны злата варты, а салдат у царстве досыць. Шмат танней свае гарматы, парахоў на войны копяць. Немец быў адукаваны, рознай зброі мільён шмат, да вайны падрыхтаваны, там сучасны быў салдат. Зразу рускім шанцавала, пераможны наступ быў. Бо тых фрыцаў было мала, потым немец іх разбіў. Акружыў, тапіў у багня, шмат патрапіла ў палон. Кайзер войска сваё цягне, на Расею пойдзе ён. Каб паменшыць іх выдаткі, ды нямецкі ціск стрымаць, быў загад вярхоўнай стаўкі, фронту лінію раўняць. Атрымалася на мапе, наша вёска будзе немцам. Не сядзець у сваёй хаце, і куды усім нам дзецца? Наша вёска ў непакоі, тых вязуць, а нас дык не. Як схавацца за ракою, мо той немец нас паб'е, бо папы казалі ўлады, гвалціць катуе людзей, рэжа грудзю ён у бабы, забярэ ў палон дзяцей. Пакуль войскі адступалі, тут прыгналі мужикоў, на ўсход лес перакапалі, ды наставілі слупоў. Там калючымі дратамі зачынілі шлях на ўцёк, засталося балатамі, праз прувелу на грудок. А за дротам тым акопы, да ракі яшчэ рады. Кажуць, людзі паляць вёскі, там амаль да ашмяны. Немцу кінулі агаркі, каб узімку не памерз, каб не меў ён гаспадаркі, ды ў зямлю сырую лез. У Расію тых вяскоўцаў улады вывезлі тады. Незаможных запурвянцаў не ўхапілі ад бяды. Нашы хаты не чапалі, вёску кінулі зусім, пра ўладных ратавалі. Не патрэбен мужикім, немцы ў вішневе, грымнулі гарматы, дым паўзе па небе, бачна гараць хаты. Гэта рускія, вядома, раптам грымнулі страляць, а мае сядзелі дома, ды хапіліся ўцякаць. Хто ўсі ў вёсцы і застаўся, ты ўжо немцы ратавалі. Прапрадзед мой у лес падаўся, дзяцей жонкай пахапалі. Уцякалі нашы ў легца, за бярэзіну за фронт, блізка на прасткі ад немца і да вёскі не шмат вёрст. Фронт адрэзаў нашу вёску, тут амаль на ўсю вайну. Вось адзіную дарожку мелі людзі праз дрыгбу, камянямі маставана, а ніжэй былі палені, пад вадой яна схавана, на ўзроўні пакалені. На прасткі да вёскі толькі немцы стаялі. А між іх трасіна толькі. Яе гарматы не міналі. Білі рускія немцы, маставанку ўсё разбілі, раскідалі там паленцы, немагчымым шлях зрабілі. Хутары як бы Расеі, бо там немцы не дайшлі. Казакі ў бары аселі, на мяжы бакоў былі. Прынялі там нашы хаты, хоць цяснота ў іх была. Той куток быў небагаты, што ж з балотнага сяла. Войска везла правіянты, а да тылу не пускалі. Ка мне лезлі дыверсанты, ды дзе што не папсавалі. Катарга,
Зіма чарговая настала, харчы ўлада не вязе, тады і фронту не хапала. Саботаж кругом ідзе, а да тылу не пускаюць. Стужыць контрразведка, що за немцамі цікаюць. Лазіць тых ветка, хто прывёў сваю скаціну, той заколіць і засмажыць. А мой прадзед мясіў гліну, яе дзецям не намажаш. І куды яму там дзецца, колькі далей так трываць, з кемі ўспадаць ён да немца, сцежку ў багне шукаць. Нехта ходзіць праз трасіну, чуў ён тое ад людзей. Мо і я там дзе не згіну, рызыкну дзеля дзяцей. Тады вельмі было зімна, нож казакаў не было, а марознай ночкай відна. Ён паплёўся ў сяло. Цярушыцца снегам, здзічэлая сцежка, сагнуўшыся ў пояс, ішоў чалавек. Да немцаў за хлебам паслала сямейка, бо ў лесе там голад, з карой ядуць снег. Ішоў ён праз міны, дзе кулі свісталі, шукаў там напрамак, ды сцежкі балот. Да роднай сядзібы, дзе ўсё пакідалі, ён марыў дапасці да бульбы ў скляпок. Стагнала ад болю зямля і балоты, там гінулі людзі з абодвух бакоў. Паслаў ім Бог долю спаткаць кулямёты, падставіць там грудзі і легчы снапом. Усё там смярдзела ад дыму і цела, на дрэвах віселі кавалкі людзей. Душа яго млела і сэрца балела, і слёзы ляцелі з ягоных вачэй. Траншеі сустрэлі галоднага з торбай, там немцы сагрэлі і далі ўкусіць. Яны разумелі аб долі ягонай, што дзеці не елі і трэба ім жыць. Да вёскі ён рушыў, дзе гумнуў сцяна, за імі не бачыў, дзе хатка свая. Як выйшаў у волку, то ўбачыў агаркі. Дай Бог паратунку, няма гаспадаркі. Спаліўся пажар, аж затрэсліся плечы. Стаяў гаспадар ля вуглянай печы. Трымаў пад прыпечкам ліпу на гарбаты. Пячуцца пад вечкам паперы на хату, усё там струхнела, дзе быў скляпок, траншея глядзела ў вялікі акоп. А што несці мне, сямейцы? Ой, не варта было ісці. Як вярнуцца хоць у легцы? Як жа выйсце тут знайсці? А з акопа ідуць салдаты, і нямецкі афіцэр запытаў, з якой ён хаты, дзе сям'я яго цяпер. Ведаў немец нашу мову, ды па-людску ён пытаў, абяцаў пусціць дадому, цыгарэтай частаваў. Казаў прадзед яму праўду, як на споведзі ксяндзу, як мінуў ён тую багну, што ішоў хатку сваю. Ён не ведаў тых сакрэтаў, што пытаўшы афіцэр. Ён казаў, ішоў я лесам, ты хоць вер, а хоць не вер. Тэрмас далі яму немцы, налілі туды бульон, цераз багну не прапхнецца. Праз акопы пойдзе ён. А на фронце было ціха, там браталася пяхота, бо вайна салдатам ліха. Павылазілі з акопаў, абдымаліся і пелі, нехта поле накрываў. Жыць акопныя хацелі, зброі там ніхто не браў, не было там афіцэраў. З двух бакоў салдат просты, там парад, там па нам народ не верыў, все былі супраць вайны. Пералазіў Ян траншеі, нёс у тэрмосе бульон. На яго немцы глядзелі, іх вітаў рукою ён. Яму сцежку паказалі, дзе мінуць калючы дрот. А расейцы сустракалі, не страляў іх кулямёт. Яго вывелі на сцежку, паказалі, куды ісці. Вось шансуе чалавеку, першы раз так у жыцці. Ступіў з лесу, страпянуўся, ведам, верхам едуць афіцэры. У іх пад носам апынуўся дрэнныя паперы, благароддзе не салдаты. Іх сумленні мы не людзі, ён для іх зусім не варты. Тут бяда, вядома, будзе, уцякаць не мае сэнсу. Трэба неяк абхітрыць. Ян хінецца ў бок лесу, дзе шмат колікаў тырчыць. Там пасеклі ўсё снарады, галаву іх зломіць конь. Ёсць надзея даць ім рады, верхам лезці Божа бронь. А яны ўражны палезлі, не шкадуючы скаціну. Коні нехаця іх везлі. Ян мяркуе, зараз кіну,
Вось спынілі свае коні пад узгорак між жажноў. Ян стаяў ля секлай хвоі, месца зручнае знайшоў. Камянём яна стаяла на ляжачай хваіне, яе елка падпірала, каб не злегла ў лагчыне. З кулі дзеша хто пускаў, прадзед кажа, я дадому. Афіцэр, хто тэрмас даў, Ян ім кажа, невядомы, чалавек яго прадаў. Афіцэр, ідзі за намі, Ян ім кажа, мо не варта. Другі кажа з тармасамі, гэта немцы, ці не праўда? Ян ім кажа, хопіць лезці, на Шулойце я жыву, там даўно няма што есці, улетку елі мы траву. Дзе ўзяў мне твоя справа? Такі мне ты добрадзей, вам, панам, вайна забава, а як мне карміць дзяцей? Яны выхапілі зброю, рукі ўгору і на калені. Адступае Ян за хвою, апынаецца ў цені. Тэрмас хуценька здымае, ежу ўсю хавае ў снег. Па зубах ім даць жадае раззлаваны чалавек. А яны ўперад папярлі, толькі хвоя не дала. Ян, схапіўшы колік доўгі, падштурхнуў, яна і пайшла. Да зямелькі не дастала, бо завісла на карчах, афіцэраў паламала. Коні далі цягача, ды цягнулі іх за стрэмя, пагубляўшы на шляху. Там і прадзед мой не дрэмя, калом лупіць па карху, выпаўзае благароддзе, як паранены парсюк. Ян яму пажыў і годзе, пакармілі сіт шчанюк. Другі быў амаль у полі, нешта дрыгавы шаптаў, кажа Ян, не даў Бог долі, а так нос тут задзіраў. Ён не біў іх вельмі дужа, калом ногі даламаў, а наўкол круціла сцюжа, пакрысе іх снег хаваў. Паламаў шаблем дрэва, пісталеты кінуў снег. Яму зброя не патрэбна, не бандыт я, чалавек. Хіба ўмеў ёй карыстацца, адкуль зброя ў простых. Зручней палкай адбівацца ад загадчыкаў такіх. Ён 2 з гакам быў угору, 1,5 быў у плячах. Схапіў тэрмас і даў дзёру па здзічэлых гушчарах. Яму іх было не шкода, і не грэх гэта простым. Благароддзе не з народа, мы ражна жадаем ім. Бо яго б не шкадавалі, пасадзілі б у турму, яны варта патрывалі. Шкадаваць няма каму, бо казалі тады людзі, ад паноў адна бяда, іх пабіць вайны не будзе, стане менш ужо на 2. Войска больш не ваявала, між бакоў ішлі братацца. Вось казацтва грудзі рвала, тут яны ахова царства. З немцам не спалкуюць, бо вайна для іх як маці, казакі вайну ратуюць. Там яна надзея знаці. Ім насустрач тыя коні, яны пылам па слядах. Бачуць воі удалыя, сляды лапця ў гушчарах. Вось пралесак абчапілі, па слядах яна пайшлі, там схапілі і скруцілі, на вяроўцы павялі. А ён там не адбіваўся, думаў, снег усё схаваў, да сямейкі крок застаўся. Той булён раз'езд забраў, суд адбыўся іх вайсковы. Абвінавацілі шпіён, не зразумелі яго мовы, пасадзілі за булён, далі катаргу ад злосці, што ён не сазнаўся, бо ён быў у сваёй вёсцы, з немцам сустракаўся. Прокурор яшчэ дадаў 2 ад контрразведкі, тым ён косці паламаў, казакі там сведкі. Пакараны прадзед ім, быў за спробу выжыць, шпіянаж і бандытызм у прысуд запішуць. На судзе ён быў не Ян, як яго ўсе зналі, Касабуцкі і Оган з паперы чыталі. Як 15 год прысуду, дык 6 дзетак на карху,
Ян казаў, я гадам буду, калі дзе не ўцяку. У судзе ён крыкнуў сыну, я вучыў цябе, сынок, не кідай ляпіць ты гліну і трымайся за дымок. Янка кінуўся да бацькі. Тата, я адпомшчу, папоў буду забіваць і ваяваць за Польшчу. А сястрычкі пракліналі, ціха, на каленях сеўшы, каб жандараў закапалі, хоць і не памершых. Перунатам заклікалі, каб зямлю ачысціў, каб спаліў цара з папамі, ды Расею знішчыў. Выхапіў нагайку, там жандар вусаты, збіў малога Янку на вачах у таты. Як прыехаў арыштант пад цягнік казённы, завастрыў бакі пагляд, дзе жандар ягоны, шмат там да няволі, з большасці салдаты. Хто баяўся газу ў полі, уцякаў да хаты, іх жандары пахапалі, суды засудзілі, у кайданы закавалі, ды ў вагон грузілі. І вось Ян убачыў твар яго вусаты, там ён шабляй лазіў, дзе ў турму салдаты. Падышоў ён ціха, штурхануў у плечы, пабудзіў ты ліха, злыдзень чалавечы. А кругом салдаты сцяной абступілі, каб жандары каты Яна не забілі. Пена з роту лезла, жандар трапятаўся, казацтва падаспела, Ян не паддаваўся, мо лепей загінуць тут ля свае хаты. Да не далі стрэліць рускія салдаты. Адпусціў жандара, каб не трапятаўся, выйшла злосці пара. Ян утаймаваўся. Зноў яго судзілі, век не бачыць волі. Бізунамі білі, прысудзілі болей. У Сібір чыгункай вёз цягнік арыштантаў. Вязень дыхаў чуткай, цар прадаў ваякаў, з немцаў ён спулкуе. Піў сам за Вільгельма, нездарма лютуе, прадаць немцам шэльма. Прыйшла пара, казалі людзі, забіць цара ўсім добра будзе. Уцекчы спрабавалі, што там не рабілі, вагон бакі хісталі. Іх жандары збілі, шахту як прывезлі, тачкі пракавалі. Там руду іх везлі, з тачкамі і спалі.